День свободы прессы ў дзяржаве несвабоды. На сёння за кратамі застаюцца 11 прадстаўнікоў СМІ. Найдайжэй нашыя журналісткі Даша Чульцова і Катя Андреева. Мы іх не бачылі на волі 169 дзён. Дзяўчыны трымаюцца мужна і перадаюць за кратаў, што ні на момант не шкадуюць, што прыйшлі ў прафесію. Яны асуджаныя на 2 гады зняволення і прызнаныя праваабаронцамі палітычнымі вязнямі. Вітаю спадарства, праца незалежных журналістаў – адна з сённяшніх тэмаў. Сергей Падсасонны заахвочвае застацца з намі ў жывым эфіры. Зноў вітаем нашых гледачоў на плошчы пераменаў. Час ад часу мы былі вымушаныя класціся на падлогу. Свободу журналиста! Свободу журналиста! Каб дайсці да крамы або прыпынку, некаторым жыхарам вёскі Стан трэба прайсці сапраўдную паласу перашкод. Застацца ў сухім абутку не атрымаецца. Переживаю за вас, но это не продлится вечно. У меня все будет хорошо. Это ведь не конец жизни. Жаль, что не могу написать много, но могу сказать, что мы все с этим справимся. Вот это комната, где, в общем, выросла Катя. Здесь Катины снимки. Мы знаходзімся на праспекце пераможцаў у Менску, дзе проста цяпер сабралася некалькі тысяч мірных дэманстрантаў. Это первый лист. Теперь вы видите, что мои слова не были пустым звуком. Я и правда не собиралась никуда уезжать. Самое удивительное, что я не испытываю злости, обиды, жажды мести к тому, кто принял решение поступить так с нами, со мной. Моральное состояние спокойное, готовность ко всему. У міжнародны дзень свабоды прэсы спадарства нельга не ўзгадваць тых, хто застаецца за кратамі. На сённяшні дзень гэта 11 супрацоўнікаў незалежных медыяў. Таксама і 2 нашыя журналісткі Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова. Уже цяпер з намі на сувязі Ігар Ільяш, журналіст і муж Кацярыны Андрэевай, а таксама спадар Андрэй Бастунец, старшыня Беларускай асацыяцыі журналістаў. Вітаю вас і, напэўна, ужо традыцыйнае пытанне да Ігара. Якія навіны пра нашых журналістак, якія навіны ад Каці, што вядома на сёння?
Навінаў не шмат. Мы даведаліся толькі той, што ось на канец мінулага тыдня яны заставаліся ў Жодзіна. Трэба разумець, што пасля таго, як была разгледжана апеляцыйная скарга і прысуд набыў моц, то іх могуць у любы момант этапаваць у калонію, этапаваць у Гомель. І проста цяпер мы ведаем, што па стане на канец мінулага тыдня іх яшчэ не этапавалі, яны яшчэ заставаліся там. Новых лістоў я ось не атрымліваў ад Кацярыны. Дагэтуль даволі кепска ідуць лісты, застаюцца з гэтым складанасці. Таму ось будзем на гэтым тыдні яе мусіць зноў наведаць адвакат, і мы прынамсі будзем даведаемся, ці застаюцца яны ў Жодзіна цяпер. Дзяўчыны ні на хвіліну не шкадуюць аб тым, што выбралі журналістыку. Спадар Андрэй, праца працягваецца ўсіх незалежных журналістаў ва ўмовах несвабоды абсалютна татальнай. Але яшчэ ёсць і тыя, хто думае, куды пайсці і што выбраць. Што б вы параілі тым пачаткоўцам, якія хочуць ісці ў журналістыку і яшчэ вагаюцца, які выбар зрабіць? Ведаеце, магчыма, я скажу не тое, што напрошваўся. Я скажу, што кожны выбірае па сабе, кожны выбірае свой шлях. І, дарэчы, шлях журналістыкі – гэта не самы удзячны шлях. Больш за тое, сам сэнс паняцця журналістыка, ён імкліва змяняецца ў апошнія гады. І хутчэй можна казаць пра тое, што чалавек займаецца журналісцкай дзейнасцю, накіраваны на атрыманне, распаўсюд, захоўванне інфармацыі ў дадзены момант, і не абавязкова ён з'яўляецца журналістам менавіта як супрацоўнік медыяў. Усё імкліва змяняецца, кожны мусіць выбіраць па сабе, але я скажу, што для мяне сёння гэта гераічная прафесія, і вялікая падзяка усім тым, хто яе абраў, і усім тым, хто ідзе па гэтаму шляху. Уласна, сёння няма таксама ніякіх гарантыяў, калі мы выходзім з дому, альбо нават можам не выходзіць з дому, за незалежнымі журналістамі ў Беларусі могуць прыйсці і дамоў. Ігар, ці адчуваеш выкананне місіі нейкай пэўнай у незалежнай журналістыцы? Безумоўна, і я думаю, што без гэтага адчування працягваць працаваць у цяперашніх умовах было б немагчыма. Безумоўна, я разумею, як і ўсе мае калегі, што гэта наш выбар жыццёвы, гэта важная частка нашай місіі і важная частка нашай ідэнтычнасці. І, в прынцыпе, мы прыйшлі ў прафесію, каб распавядаць людзям праўду менавіта ў такія крытычныя моманты жыцця краіны і грамадства. І мы мусім заставацца на сваіх местах і працягваць гэта рабіць. Дзяржава не надта перажывае пры гэтым, што праца журналістаў у нас адна з самых небяспечных, уласна кажучы, у Еўропе, калі не самая небяспечная ў Беларусі. Спадару Андрэй, што можа паўплываць рэальна на дзяржаву? Бо сёння заклікі, дэкларацыі, нейкія нават пагрозы не дапамагаюць, як мы бачым. Я думаю, што мы не мусім быць наіўнымі, што ситуация вот у одной такой галіне, як журналістыка, яна не можа адрознівацца ад агульнай сітуацыі ў краіне. Агульнай сітуацыі з захоўваннем правоў чалавека, з іх рэалізацыяй. І таму вось я толькі думаю, што змена агульнай сітуацыі можа паўплываць на умовы працы незалежных журналістаў у краіне. Ну, але я згодны абсалютна з тым, што сёння тыя, хто працуюць, успрымаюць гэта ў першую чаргу як місію. І такія місіянеры, місіянеры заўжды сустракаліся з праблемамі, з гвалтам, але такі ўжо быў абраны шлях. Паўтаруся, толькі змена агульнай сітуацыі ў краіне можа паўплываць на наш лёс. Таксама ў кантэксце тых падзеяў, якія адбываюцца і многіх гадоў, уласна, ў Беларусі, і асабліва апошняга году мы з вамі працуем у гэтых медыях і бачым, што адбываецца.
У святле гэтых падзеяў, калі мы бачым вось такую хвалю прапаганды, негатыву, абразаў, якія льюцца, хлусні адкрытай, якую мы маем. Напрыклад, вось літаральна напярэдадні пра нашых журналістак, што ледзь не спецаперацыю гэтыя дзяўчыны там падрыхтавалі, шляхі адыходу, што абсалютна не месціцца ні ў якія стандарты этыкі. Як затрымаць уласныя стандарты ігар, вось, каб не перакрочыць гэтую мяжу? Бо вядома, што мы усе таксама людзі і працуем на мяжы эмоцыяў. Я вярнуся до таго, што сказаў раней. Трэба памятаць пра сваю місію і пра тое, дзеля чаго ты прыйшоў у прафесію. Ты прыйшоў у прафесію дзеля таго, каб выконваць гэтыя журналісцкія стандарты, каб адпавядаць ім. І, конечно, да ўзроўня вось гэтага жахлівай рыторыцы дзяржпрапаганды, конечно, апускацца нельга ні ў якім разе. І трэба разумець, што якраз яны-то прапагандысты, яны не з'яўляюцца журналісты, а мы мусім захоўваць вось гэтыя стандарты. І хто, калі не мы. Уласна, я асабіста, язык не паварочваецца ў мяне называць іх журналістамі, менавіта прапагандысты. Гэта абсалютна правільнае акрэсленне. Спадару Андрэй, можа, вы маеце штосьці дадаць, як захаваць унутраную этыку журналіста? Унутраная этыка — это ёсць унутраняя этыка. Гэта тое, што ўнутры, і паколькі людзі ўжо абралі пэўны бок святла, так уже пафосна скажу, і гэта значыць іх утрымлівае ўжо сам выбар, бо гэта не выбар грошай, бо гэта не выбар нейкіх там паездак з прэзідэнтам ці яшчэ штосьці. Гэта выбар уласнай пазіцыі, якая ўжо ёсць. Таму я думаю, што перад тымі, хто працуе у незалежнай журналістыцы, зараз такога пытання няма. Адзінае, што ёсць, так, гэта магчыма не сарвацца, утрымаць эмоцыі. Гэта ўжо крыху іншая справа, і гэта ўжо справа вось такого быць, умоўна кажучы, самурая. І казаць перадусім праўду. Гэта наша місія. Дзякую вам за гэтую размову. Ігар Ільяш, журналіст, муж Кацярыны Андрэевай, журналісткі, якая 160 дзён застаецца за кратамі, і Андрэй Бастунец, старшыня Беларускай асацыяцыі журналістаў, маімі гасцьмі ў дзень, уласна, свабоды прэсы, які адзначаецца таксама і ў Беларусі, нягледзячы на ўсю несвабоду. Дзякуем, спадарства, што вы застаецеся з вольнымі медыямі. Толькі тут інфармацыя без цэнзуры, а таксама па-беларуску. Памятайце, што Белсат мае дадатковую магчымасць, каб нас можна было глядзець з камфортам. Карыстайцеся прыкладаннем смарт. Калі маеце доступ да інтэрнэту, то гэта адзін крок, каб нас глядзець па тэлевізары. Як глядзець Белсат праз Смарт ТВ? Усё вельмі проста. Падлучаем свой тэлевізар з функцыяй Смарт ТВ да інтэрнэту праз кабель ці Wi-Fi. Заходзім у краму прыкладанняў, выбіраем ды інсталюем Белсат Смарт. Гэта дазволіць глядзець жывы эфір, а таксама дакументальныя стужкі, навіны ды праграмы ў запісе. Увага! Для карыстальнікаў смартфонаў і планшетаў ёсць прыкладанне Белсат Смарт на сістэмы Android і iOS. Мы працуем для вас, каб вы маглі ведаць. А у непаўнагадовага палітвязня Віталя Прохарова дзень народзінаў. Яму спаўняецца 18 гадоў. Свой дзень народзінаў маладзён сустрэне за кратамі. Віталя пакаралі 2 гадамі выхаваўчай калоніі ў лютым у судзе Жлобінскага раёну. Хлопца абвінавацілі ў масавых беспарадках і гвалце ў дачыненні міліцыі. Паводле следства, ён кінуў прынамсі 1 камень у вайсковы аўтамабіль і нанёс шкоду на 820 рублёў. Хлопец сцвярджаў, што падчас затрымання яго моцна збівалі.
говорит, он бегал туда с телефоном и снял все это на видео, но эти видео у него в милиции удалили, поэтому что-то доказать... Да даже если бы он доказал, суд вообще не смотрит на доказательства, которые доказательства защиты. Они только смотрят на доказательства вины. Таких вот доказательств, которые конкретно 100% указывают, не было ни одного. И, ну, если бы был действительно справедливый суд, то... Ну, либо дело до суда развалилось, либо в суде просто его закрыли и сказали: Виталик, до свидания. Потому что презумпция невиновности, если бы она работала, она рассматривает, когда улики, ну, не улики, а когда доказательства такие, что, ну, практически не доказано, что сомнения есть, то она рассматривает в пользу обвиняемого. А тут рассматривалось наоборот, что даже если хоть чуть-чуть есть, что кто-то краем глаза предположил, что у него в руке может быть камень, то они как бы в приговоре уже утвердительно писали, что да, у него в руке был камень. Я ни в чем не виноват, я ничего не кидал, я признал то, что я там был, но я там просто был с друзьями за компанию, и это было наше место, где мы постоянно занимаемся спортом. Были ушибы тела, лицевой части, синяки под глазом. Да, фингалы стояли под глазом, не мог ходить, на одну ногу хромал. Ну, насколько я вижу, он очень сильный, он сильнее даже, чем некоторые взрослые, потому что там он очень хорошо держится. Не было такого, чтобы он на свиданиях плакал. Хотя параллельно вот сидели люди, там, да, там парни, они как бы были постарше и реально вот плакали, что, ну, им там некомфортно. А мой, ну, он уже нормально. Он не то, что свыкся. Я понимаю, что белорус, он такой, что ко всему привыкает. Может, это и привычка, но мне кажется, он просто... Наверное, он все-таки просто сильный. Хочу, чтобы ему писали, чтобы его поздравили, чтобы его поддерживали. Но, честно сказать, я не уверена, что письма дойдут. Вообще не уверена. Я вижу, что люди пишут, потому что многие мне, ну, не фотоотчет присылают, а вот, ну, как бы фотографируют, что вот я отправил. Там должно быть хотя бы 20 писем от незнакомых людей. И я хочу приехать на свидание, и если я не увижу эти 20 писем там, то да, буду писать тоже жалобу. Ну, это ненормально, то, что лишают писем, это, конечно, вообще жестоко. Потому что ему сейчас очень нужна поддержка. И вот то, что люди пишут, это для него, вот он прям... Потому что один день было в Гомеле, что ему передали 10 писем. Это единственный раз было от чужих людей. И у него просто был щенячий восторг. Он просто вот, он радостно говорит: мне пишут, мама, мне пишут чужие люди. Вот это было примерно так. А так вот он сидит, реально письма только от меня. Он даже не знает, что кто-то ему пишет. А ўжо 12 траўня пачнецца суд над актывістамі еўрапейскай Беларусі і Паўлам Северынцам. З гэтай нагоды запланавалі шэраг размоваў са сваякамі падсудных, каб яшчэ раз наблізіць да вас, нашыя гледачы, асоба тых, хто застаецца за кратамі. Сёння жонка Яўгена Афнагеля, Кацярына Людвіг і ягоны сябра Олег Ладуцька, які вядзе з ім ліставанне і распавядае рэгулярна пра гэта у сваім Фейсбуку. Гэта чалавек, які апантаны ідэі пра тое, як зрабіць Беларусь лепшай. Гэта чалавек, які грунтоўна стаіць на пазіцыі незалежнай Беларусі, які ўжо доўгі час і падчас нашага з ім знаёмства, і да гэтага ён займаўся менавіта гэтым. Ён спрабаваў і спрабуе зрабіць Беларусь лепшай. В конце июля его арестовали и отправили на Крестину. Это было пока административное дело. Он вышел 14 августа вместе со всеми, кто был арестован во время выборов. Вообще не узнал страну, был в шоке, как все так изменилось. Вот 2 недели отсутствовал. Вот. Еще, ну, слава богу, он увидел вообще все эти море людей, когда были многотысячные акции. И 25 сентября вместе с другими активистами Европейской Беларуси его арестовали. Вот. И уже 7 месяцев он арестован.
сначала сидел на Володарке 7 месяцев, вот сейчас уже неделю в 4-й тюрьме Могилева. И 12 числа будет суд, и, как мы узнали, он будет закрыт и никого не пустят. А во время того, как он сидел на Володарке, умер его папа, с которым у него были очень тесные отношения, очень близкие. Вот, он сложно пережил этот этап, и мы просили, очень сильно просили у следствия, чтобы дали возможность проститься, но нет. Более того, они даже ответили через несколько дней после похорон, типа нет, нельзя. Вот, сейчас просим, чтобы мама, ей 85 лет, чтобы она смогла встретиться с ним, свидание получить, но тоже нельзя. За все время я получила около 100 писем. Конечно, часть из них не доходит, теряется по дороге с помощью цензоров. И Женя начал рекламную кампанию енотов, уговаривает меня завести енота, когда выйдет. Вот рисует разных енотиков, которые, например, умеют ловить рыбу, стирать, вот тоже какой-то плавать на лодке, красить. А вот последний раз перед этапом в Могилев он прислал грустного енотика, который едет в автозаке в Могилев. За последние, наверное, 1,5 месяца он получал только от меня письма, от 2 мам наших и от Ладутики. И то уже от Ладутики Олега меньше начало приходить. Остальные все письма выбрасывались. Вот. Сейчас, кстати, из Могилева лучше начали идти письма. Пишет. Он там в основном читает книги, он обожает читать. И на Володарке очень хорошая библиотека была. Сейчас в Могилеве, наверное, будет хуже. Учит английский, чуть-чуть турецкий учил с помощью сокамерника. Ну, короче, они там времени не теряют. Вот, что-то учат, изучают. Вот. А так у него настроение хорошее. Ну, он пишет, что сколько нужно, столько мы будем сидеть, но все идет в правильном направлении. Быстро такие дела не делаются. На Новый год, на Рождество, он прислал мне открытку з віншаваннями і пожаданнями, які мяне вельмі добра падтрымалі. У такой ситуації, коли ён у турме, у яго будзе суд, я разумею, што яму патрэбна наша падтрымка. Але ён знайшоў у сябе сілы падтрымаць тых, хто на волі. Яму зараз цяжка, але ён разумее, што і нам на волі таксама цяжка. Ці мы ў турме, ці мы на волі, мы разумеем, што зараз мы знаходзімся ўсе ў стане несвабоды, гэта вельмі складана. Ну і людзі ў такім стане павінны падтрымліваць адзін аднаго. А мы, спадарства, увесь час стараемся узмацняць нашыя эфіры, рабіць іх больш цікавымі і грунтоўнымі. Для вас і ў звязку з гэтым амаль што пасля гадовага, уласна кажучы, перапынку вяртаецца на экраны спартовы агляд у новым выглядзе, але з тымі і новымі вядоўцамі. Алесь Пуціла ўжо ў студыі. Вітаю. Дзякуй, Сергей, добрый вечар. Крыху нетрадыцыйны час напрыканцы тэлевізійнага сезону, але я абяцаю нашым тэлегледачам, аматарам спорту, што мы працягнем і ўлетку, і ўвосень абавязкова. А будзем іх настолькі, што ўвосень будуць усе чакаць перад тэлевізарамі. Так, і будзем жыць мы ў мірнай Беларусі, спадзяюся. То пачынаем спорт хіба. Дзякуй, Сергей, сапраўды. Сапраўды, кожны панядзелак мы з вамі распачнем з кароткага дайджэсту галоўных спартовых падзеяў апошніх дзён, які падрыхтаваў Алесь Баразенка. Даслоўна ў гэтыя хвіліны юніёрская зборная Беларусі па хакеі пачынае свой чвэрцьфінальны матч моладзевага чэмпіяната свету ў ЗША. Супернікам нашай зборнай стане каманда Расеі. У апошнім матчы групавога этапу беларусы саступілі канадцам з лікам 2-5. Мужчынская гандбольная зборная Беларусі заваявала пуцёўку на чэмпіянат Еўропы 2022 года, што пройдзе ў Славаччыне і в Угоршчыне. У апошнім матчы кваліфікацыі беларусы перамаглі каманду Латвіі з лікам 30-26 і з 10 пунктамі занялі другое месца ў групе, следам за камандаю Нарвегіі.
Галоўны трэнер хакейнага менскага «Дынама» Крэйг Вудкрафт працягне кіраваць камандай і ў наступным сезоне. Пад кіраўніцтвам канадца «Дынама» заняло 7-е месца ў заходняй канферэнцыі мінулага чэмпіянату КХЛ. А ў серыі плэй-офф саступілі пецярбургскаму СКА 1-4. Наступны сезон стане для Вудкрафта 4-м у Менску. А вось былы кіраўнік МУС Ігар Шуневіч пакідае пасаду генеральнага дырэктара менскага «Дынама». Тэрмін дзеяння працоўнай дамовы з кіраўніком клубу скончыўся, паведамляе прэс-служба. Удзельнікі алімпійскіх гульняў у Токіа будуць штодзённа здаваць тэсты на каронавірус. Міжнародны алімпійскі камітэт разам з аргкамітэтам гульняў і ўрадам Японіі распрацавалі план паводзін удзельнікаў. У чэрвені МАК і аргкамітэт плануюць прыняць пастанову пра допуск на спаборніцтвы гледачоў. Алімпійскія гульні сёлета пройдуць у японскай сталіцы з 23 ліпеня па 8 жніўня. У 7-м туры футбольнай найвышэйшай лігі абышлося без сюрпрызаў. Хоць перамогі фаварытам над запіснымі аўтсайдерамі з Рэчыцы і Смаргоні даліся няпроста. Таксама варта вылучыць перамогу Іслачы над Нёманам, пасля якой пасаду галоўнага трэнера гарадзенцаў пакінуў Ігар Кавалевіч. Лідаруе ў турніры салігорскі «Шахцёр», які мае максімальныя 21 пункт пасля 7 тураў. І, уласна, пра цяперашнія пазагульнёвыя падзеі ў беларускім футболе паразмаўляем з заснавальнікам IT-кампаніі, якая займаецца і распрацоўкай вэб-прыкладанняў для індустрыі і юрыдычную дапамогу прафесійным футбалістам Александром Свярчынскім. Добрый вечар. Добрый вечер. Приветствую вас. Як бы вы пракаментавалі прымус, ці больш дакладна было б сказаць шантаж Міністэрства спорту з мэтаю падцягнуць як мага больш беларускіх футбалістаў найвышэйшай лігі да падпісання ліста праўладных спартоўцаў? Смотрите, что касается подписания провластного письма с точки зрения морали, это то же самое, что комментировать предумышленное убийство. Да, здесь ребята знали, на что шли, они понимали, какой будет реакция болельщиков, соответственно, комментировать здесь нечего. И я изменялся по этому поводу перед болельщиками лишь для того, чтобы показать, что помимо тех, кто подписал провластное письмо, есть большая часть футболистов, которые принципиально отказались это сделать. То есть я лишь хотел продемонстрировать, что стакан как наполовину полон, да, теми, кто подписал, также он наполовину пуст. И хотел тем самым сохранить лицо и репутацию нашей профессии. И повторюсь, те, кто подписал провластное письмо, они взяли на себя эту ответственность, которая, возможно, в будущем еще аукнется. Потому что, в конце концов, в любом случае, нам оставаться наедине с болельщиками и отстраивать футбол заново. И о какой популяризации футбола можно говорить, если футболисты сделали такой шаг? Я подозреваю, что сильно брать за них ответственность, как я это сделал, да, в прошлом видео, наверное, я поторопился, потому что те футболисты, которые подписывали провластное письмо, возможно, им просто, так скажем, плевать, да, поэтому я лишь говорил за тех футболистов, которые принципиально отстаивали свою позицию и не подписывали письмо даже, так скажем, когда им предлагали какие-то бонусы за это подписание. То есть те премиальные, которые были им должны, если бы они подписали документ, они бы получили их. Поэтому я на стороне этих футболистов и, так скажем, лишь отделил футбольное комьюнити, которое принципиально от тех, кто подписал. Но опять же судить не буду, здесь нам и так всем все понятно. Дзякуй, Александр. І яшчэ такое пытанне, новшества такое ў беларускім футболе. Ён апусціўся да ўвядзення столю заробкаў у нашым футболе, прычым з пагрозамі. Маўляў, хто не згодны прыняць новыя фінансавыя правілы, якія клубы не згодныя, пазбаўляюцца дзяржаўнай падтрымкі. Верхняя мяжа заробкаў, як паведамлялася, 15 000 рублёў. Прычым столькі можна плаціць толькі тым, хто правёў не менш за 50% матчаў за нацыянальную зборную на працягу апошніх 2 сезонаў і максімум 3 легіянерам. Такім чынам імкнуцца прымусіць футбалістаў гуляць лепей ці што тут? Смотрите, мы сейчас можем говорить об этом документе только с точки зрения теории. Да? Как он будет работать на практике, мы пока не знаем. То есть сейчас клубы в нон-стоп режиме занимаются тем, чтобы обойти этот лимит. Но нужно понимать, что этот документ – это не экономия на футболе.
То есть это относится ко всем игровым видам спорта. Точно так же, как и относится ко всем сотрудникам всех игровых видов спорта. К руководителям, к тренерскому штабу, к медицинскому персоналу, к операторам и так далее. То есть я бы даже не называл это лимитом на зарплаты, он гораздо жестче на самом деле, как выглядит. Это лимит на все средства, которые поступают футболисту, так скажем, спортсмену-инструктору по результатам месяца. То есть это ограничение, оно не позволяет заплатить футболисту больше установленной суммы. То есть для футболистов, которые за последние 2 года сыграли более 50% матчей за национальную сборную, такой лимит будет составлять 12 тысяч рублей. Это чистыми, я говорю. Для футболистов, которые не члены национальной сборной, до 7 тысяч чистыми. Значит, что он из себя на практике будет представлять? То есть условная Сморгонь тоже может сделать зарплату 7 тысяч рублей своим футболистам, но покрыть с госфинансирования, да, с государственных средств, она может лишь, допустим, 2500 рублей, а остальную часть Сморгони придется искать дополнительные источники финансирования. Предпринимательская деятельность, которая, не секрет, отсутствует у наших клубов, да, за исключением, допустим, Минска, у которого огромная инфраструктура, и искать дополнительные средства, что мы понимаем невозможно. Поэтому... Дякую, Александр, вам за вашу дзейнасць. Я думаю, што гэта сустрэча не апошняя ў эфіры Белсату, і поспехаў вам у ёй. Будзем сачыць за вашай менавіта дзейнасцю і нагадаем, што сёлета споўнілася роўна 5 год, як абсалютна незалежна ад дзяржаўных структур у Беларусі футбольны клуб Крумкачы дэбютаваў у найвышэйшай лізе чэмпіянату краіны і па спартовым прынцыпе павінны быў выступаць у эліце сёлета. Але вымушаны працягваць у другім дывізіёне, дзе, дамогшыся самай буйной гісторыі гульню з ліду і перамогі над супернікамі 4-0, выйшаў на аднаасобнае другое место ў турнірнай табліцы. Дмітрий Суханович працягне. Апошнім часам актывізавалася нашае футбольнае кіраўніцтва, якое, мякка кажучы, просіць гульцоў падпісаць праўладны ліст. І, як не дзіўна, шмат хто з футбалістаў нашай найвышэйшай лігі свой подпіс там пакінуў. Але ёсць і тыя, для каго гонар даражэйшы за ўсялякія пячэнькі. Футбольны клуб Крумкачы ніколі не заўважалі ў гэткіх дзеяннях. Тым больш яго гульцы Сергей Казека і Павел Расолька улетку 2020-го на сабе адчулі прынады перабывання ў Русе і больніцы. Іх абвінавацілі ў нападзе на мікрааўтобус, але відэазапіс паказвае, што ніякага дачынення да гэтага яны не маюць. Няпроста ў маральным плане цяперашняму галкіперу Крумак Алексею Калтыгіну, брат якога, трэнер па УШУ, застаецца ў СІЗА толькі за тое, што пасля інаўгурацыі апынуўся не ў той час, не ў тым месцы. Сегодня был 3-й день суда. Опрашивали свидетелей с нашей стороны, но еще будет 4-й день, 6 мая, поэтому там должно все решиться уже. Будем надеяться, что все будет хорошо. Прогнозы тяжело давать, даже адвокат ничего как бы не может точно сказать, потому что в настоящей ситуации все очень сложно. Крумкачы маглі сёлета гуляць і ў найвышэйшай лізе, аднак яны ў пераходных матчах яшчэ пад кіраўніцтвам Сергея Кузьмініча спачатку саступілі Слуцку, а затым ужо знакамітую эпапею выдала Беларуская асацыяцыя футболу і не пусціла клуб у эліту. Парадаксальна, там апынулася Смаргонь, што фінішавала толькі 6-ю у першай лізе. Аднак, нягледзячы ні на што, заўзятары падтрымліваюць крумкачоў. Люди приходили здесь СМИ, здесь была отличная атмосфера. В принципе, всем понравилось. Многие даже новички наши, которые, в частности, россияне новые, были в приятном шоке. У них там, допустим, на низшие дивизионы столько не ходят. У нас все замечательно в этом плане. Самыя заўзятары падкрэсліваюць, што захапляюцца сваёй камандай, і яна для іх народная. Я болею уже больше года, потому что это единственный частный клуб в стране, который вот такой вот уникальный. Наша команда народная, поэтому это не про нас. Бойкотом в нашем случае ничего не добиться, и мы предлагаем, наоборот, болельщикам других клубов прийти поддержать тоже наших ребят. Удивила история, что клуб буквально из ничего, то есть 3 человека собрались, создали клуб. Буквально из ничего, вот теперь самый медийный клуб страны, наверное. На старце першай лігі крумкачы мінімальна перамаглі Лакаматыў, затым распісалі нулявую нічыю з Оршаю, но ўжо ў трэцім туры паздзекваліся з Ліды 4-0. Яшчэ да пачатку гэтай сустрэчы настрой заўзятарам уздымаў знакаміты маскот каманды. Раз, два, три, 4, Крумкачы! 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 Першага ўзяцця брамы гасцей чакаць давялося нядоўга, і ўжо на 11-й хвіліне сапраўдны галешнік у дзявятку паклаў паўабаронца Андрэй Ляўкавец.
В первой игре с «Локомотивом» попал в перекладину в эти же ворота. В этот раз удача улыбнулась больше и залетела. Яшчэ да перапынку Шыбун вынік на табло падвою, а затым да разгрому спрычыніліся Верас і Красноў. На 0 крумкачы згулялі і дзякуючы выдатным дзеянням свайго галкіпера Алексея Калтыгина, які неаднойчы выратоўваў каманду. Наверное, надо дать нам должное, что мы хорошо сыграли, взяли под контроль мяч, выполнили установку тренера. Поэтому, понятное дело, сопернику было тяжело сегодня играть с нами, потому что мы выполнили то, что требовал от нас тренер. Знакаміты навічок крумкачоў, спартовы блогер Александр Івулін гэтым разам у заявку не трапіў. Яшчэ не набраў патрэбныя фізічныя формы, аднак відавочна схуднеў і трымае сябе ў тонусе. Пока набираю форму, пока физически не очень готов, но стараюсь во всю мощь. Уже даже чувствуется, как я за этот месяц стал легче. Уже минус 7 килограммов, поэтому... Да, по лицу видно, кстати. Выказаў Александр сваё меркаванне і наконт падпісвання асобнымі футболістамі праўладнага ліста. Меня удивляло очень заявление некоторых футболистов на условиях анонимности, которые они давали трибуне, где говорили, что мы спасали клубы. Ребят, ну это очень смешно слушать, потому что через год эти же футболисты легко перейдут в другой клуб и ничего не спасешь. И, ну, это опять же лицемерие, и мне очень грустно именно от этого. Я очень горд, что я играю в команде в Крумкашах, пока больше тренируюсь, а не играю, потому что очень хочется выйти. Вот, и я очень горд, что именно в этой команде, которая 100% не будет вписываться вот в такие игры. Адразу пасля нашага інтэрв'ю Саша адправіўся на трыбуну да сваіх заўзятараў, каб аддзячыць ім за цёплы прыём, а ў выніку вось што пачуў у адказ. Спасибо большое. Давай, худей! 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 Пасля матчу сваімі ўражаннямі ад гульні падзяліўся з намі галоўны трэнер крумкачоў Олег Дулуб, які ўзначаліў каманду толькі сёлета. Не мог я не запытацца і пра ягонае меркаванне датычна падпісантаў праўладнага ліста сярод футболістаў эліты. Я понимаю первое письмо, которое ребята подписали, спортсмен там Кравченко первый. Там четкие конкретные требования. Тогда я понимаю, я говорю, еще там измените тогда это письмо. Напишите, что мы, если вы хотите подписать такое письмо, скажите, что выборы были справедливые, убийств не было людей, избиений не было, изнасилований не было, мы за. То есть все здорово, все молодцы. Ну и согласно там этих всех 4-5 пунктов. Потому что одно письмо, там конкретика здесь, ну, подписывает, но что оно дает. Просто единственное, что ребята, которые подписывают, мне действительно их жаль. Наперадзе цэлы футбольны сезон, а якім ён будзе і хто апынецца на вышыні, пакажа час. Дмітрий Суханович, Белсат. Футбол, перш за ўсё, для гледачоў, а не для чыноўнікаў ці бізнэсоўцаў. Учора гэта чарговы раз даказалі фанаты англійскага Манчестер Юнайтед, якія сваёй акцыяй пратэсту зрабілі немагчымым правядзенне суперматчу з Ліверпулем. Мы вырашаем, калі і дзе вы гуляеце, не спыняючыся, паўтаралі актывісты. Тысячы заўзятараў сабраліся спачатку перад гатэлем Лоўры, дзе збіраецца каманда за сотні да матчаў, а потым ля стадыёну Олд Трэфорд днём у нядзелю, каб выказаць свой недавер уладальнікам клубу амерыканскай сям'і глэйзераў. Некалькім сотням нават удалося прарвацца на стадыён. Рух супраць глэйзераў, якія набылі клуб у 2005 годзе, больш як за $1 мільярд распачаўся неўзабаве пасля няўдалай спробы клубу стаць часткаю еўрапейскай суперлігі. Заўзятары палічылі гэта атакаю на англійскія футбольныя традыцыі, да таго ж з імі ніхто не параіўся. Актуальны ўладальнік Юнайтед Джоэл Глейзер папрасіў прабачэння ў заўзятараў у адкрытым лісце пасля выхаду праекту, аднак фанаты гэтага не прынялі. Цяпер яны патрабуюць ад глейзераў змяншэння долі ўласнасці ў клубе і надання большых правоў простым заўзятарам. Ну і скончым таксама футболам. У польскай элітнай экстраклясе афіцыйна 15 раз перамагла варшаўская легія. У прэм'ер-лізе Расіі таксама датэрмінова тытул за санкт-петербургскім зенітам. У чэмпіянаце Італіі міланскі інтэр перарваў гегемонію турынскага Ювентусу, а пераможцам нідэрландскай Іры-дывізіі другі раз запар і 35-й у гісторыі стаў амстэрдамскі Аякс. Лікаванне міланскіх тыфозій і бел-чырвона-белае свята ў Амстэрдаме у нашым матэрыяле без каментара. У мяне на гэтым усё, а ў наступны панядзелак вас у гэтай студыі павітае Алесь Баразенка. Бывайце здаровыя.
is van Nederland. Zonder enige twijfel. Гаспадарства, працягваем выданне. Галоўная тэма палітычная, а таксама гістарычная. У Варшаве сёння ажно 5 прэзідэнтаў. Польшчы, Украіны, Літвы, Латвіі ды Эстоніі. 230 гадоў Канстытуцыі Рэчы Паспалітай, якая была прынята таксама ў гэты дзень у 1791 годзе гаспадарства. І з намі на сувязі дэпутат Сейму Літвы, военный гісторык Валдас Ракутис. Добрый вечер. Добрый вечер. Важный вопрос, знаковое событие для всего региона сегодня. Да, конечно, это очень важный день для всего региона, для Польши, для Литвы, для Беларуси, Украины, Латвии и, конечно, других соседних стран, которые как бы чувствовали вплыв вот этой политической мысли и принятых реформ. И как бы это очень сильно почувствовалось тогда в свете, в котором господствовали абсолютистские монархии. И получилось сегодня в 21 веке собраться 5 президентов мы видим в Варшаве, но нет президента Беларуси. Нет президента Беларуси, потому что его нет по определению сегодня, или в чем дело? Как так получается, что все-таки не все точки в истории поставлены? Ну, вы знаете, история — это то, что было в прошлом, а политика — это то, что творится сегодня. И, конечно, связи большие между прошлым и настоящим, но бывают и всякие поправки. И, конечно, очень жаль, что не все президенты региона приехали и не собрались в одном месте, потому что чем больше людей собираются во время праздников, тем лучше жить. Но, тем не менее, если мы смотрим на это событие, и вы, как историк, наверное, скажете об этом также, Литва и Польша, здесь не все так гладко проходило в историческом процессе между государствами. Как получилось все же забыть какие-то обиды, оставить это в прошлом и идти вместе дальше на базе демократической? Я думаю, что главные причины вот этих войн или конфликтов, которые мы имели в начале 20 века, они потеряли свою основу, потому что они происходили из-за границ или определенных регионов. Во-первых, это говорится о Вильнюсе, о столице Литвы. И поскольку эти границы как бы фиксировались после Второй мировой войны, причина вот этих раздоров и конфликтов, она потеряла главную основу. Конечно, всегда там найдется какие-то территории, которые каждая сторона смотрит как на свою или на исторически принадлежащие ее. Но я думаю, очень большое достижение после Второй мировой войны, что мы имеем границы, они более-менее отвечают вот этим народным границам, которые существуют в наши дни. Так что я думаю, что пришло время уже подписания таких дружеских соглашений, и мы можем только гордиться, и мы очень рады, что у нас с Польшей сейчас очень хорошие взаимоотношения.
Государственная политика и национальная политика стала единым элементом. В Беларуси национальная и государственная идут врознь. Почему так получается? Потому что Минск ушел под Москву, которая всегда была исторически угрозой в регионе. Я думаю, это очень большие разницы в такой культурной ориентации или направленности политики Беларуси или, например, Литвы. Литва ориентируется более к западному стилю жизни. Белоруссия, может, осталась в этом более восточном. Я думаю, что даже не сама Беларусь здесь определяет, какие направления ей выбрать, но такие геополитические большие отдельные системы, которые существуют в наши дни. И с одной стороны это Евросоюз и НАТО, с другой стороны это Россия и Китай. Я думаю, просто Беларусь попала под самую границу вот этих культурных тенденций. Но означает ли это, что через 230 лет после принятия первой в Европе Конституции Беларусь выпадает из европейской дороги демократии? Я думаю, да. Конечно, это еще не значит, что так все будет очень долго и будет так продолжаться, потому что эти культурные границы, они передвигаются. Тоже направление меняется. Если мы посмотрим на историю XVIII века, ведь Российская империя очень сильно ориентировалась на Запад. Это главная идея романовской династии. И если бы имели такую же самую направленность в наши дни, я думаю, мы бы имели совсем другие взаимоотношения, и было намного лучше нам взаимодействовать. Так что, я думаю, эта выбранная дорога России, она не приведет не только саму Россию, но и соседние государства к какому-то процветанию. Я думаю, что просто должна быть какая-то другая стратегическая направленность. Потому что все равно мы живем в Европе, и такие границы, которые появляются, они ни к чему хорошему не приводят. И вот мы можем сейчас спокойно себе ехать по всей Европе, и там эти границы даже не имеют очень большого смысла, как литовско-польская граница, которую можно проехать велосипедом в любой точке. Получается, что разделились мнения самих белорусов и людей, которые удерживают власть в Беларуси. Если мы говорим о европейскости и восточном векторе, который мы наблюдаем. Спасибо вам за комментарий. Депутат Сейму и военный гісторик Валдас Вакутіс быў з намі на відэасувязі з Вільні. 230 гадоў таму 3 траўня 1791 году была ухваленая першая ў Еўропе Конституция, галоўны закон Рэчы Паспалітай абодвух народаў, каралеўства польскага і вялікага княства літоўскага. У Варшаве адбыліся ўрачыстасці з гэтай нагоды. Удзел у іх узялі кіраўнікі Польшчы, Украіны і 3 балтыйскіх краінаў Літвы, Латвіі і Эстоніі. Прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда узгадаў у сваім выступе і пра Беларусь. Jestem przekonany. Я перакананы, што 230 гадоў гісторыі, якія аддзяляюць нас ад ухвалення Канстытуцыі 3 траўня, прынеслі нам надзвычай важны урок. Мы, грамадзяне краінаў цэнтральнай і ўсходняй Еўропы, палякі, літоўцы, украінцы, латышы, эстонцы, памятаем, што нашыя лёсы моцна звязаныя паміж сабою. Pamiętamy, że nasze losy są ze sobą ściśle związane. Zdajemy sobie sprawę. Мы ўсведамляем, што свабоднымі можам быць толькі разам, што толькі адначасова можам жыць ува ўласных суверэнных краінах і карыстацца свабодамі, уласцівымі сучаснай дэмакратычнай Еўропе. Wiemy również, że to wielkie pragnienie. Мы таксама ведаем, што гэтае вялікае жаданне падзяляюць нашыя сябры з Беларусі, і мы прызнаем, што яны маюць права на тое, каб іхныя еўрапейскія памкненні да вольнасці як найхутчэй сталіся рэальнасцю. Zyskały realny kształt. Але спадарства пры гэтым не было прадстаўніка на найвышэйшым узроўні, афіцыйнага Менску, не было прадстаўніка Беларусі. З намі на відэасувязі прэс-сакратарка Святланы Ціхановскай Ганна Красуліна. Вітаю вас, падраня Ганна.
Добрый вечер. Вельмі важныя ўрачыстасці ў Варшаве, 5 прэзідэнтаў, па сутнасці ўвесь рэгіён прадстаўлены. Дзе Светлана Тихановская? Светлана Тихановская созванивалась с Анджеем Дудой накануне, и они обсуждали этот вопрос как раз о том, что это является и наследием в полной мере белорусского народа, это Конституция. Но дело в том, что сейчас Светлана находится в большом зарубежном визите. Она посетила Австрию, после этого Италию, и сейчас находится в Словении. Везде она находит союзников и объединяет все страны для борьбы за нашу с вами победу. Поэтому она просто в рабочем визите. Пра візіты мы яшчэ паразмаўляем, але ўсё ж такі гэты вельмі важны момант. Хто тут зрабіў памылку? Ці не запрасілі, ці забыліся запрасіць, не падумалі, ці гэта дыпламатычны знак, што запрашаем выключна прэзідэнтаў? Нет, конечно. Но вы же слышали, как была сейчас только вот эти сама цитата, как звучала, что белорусский народ скоро сумеет вот к этой демократической семье народов присоединиться. И так что они приветствуют именно волю белорусского народа. Вопрос только в том, что Светлана по плану находилась в других визитах, только и всего. Дело в том, что визиты зарубежные готовятся достаточно задолго, заблаговременно, и они там стыкуются вот время со многими политиками, это не так просто. Поэтому это просто в график в рабочих встреч, скажем так, Светланы, это не вписалось. Но, опять же, я повторюсь, она созванивалась с президентом Польши. Цудоўна, што ёсць кантакт і што няма гэтага ігнаравання. Спадарыня Святлана сапраўды знаходзіцца ў Любляне, дзе распачала візіт у Славенію. Тут вельмі важны партнёр, бо Славенія з наступнага паўгоддзя будзе старшыняваць у еўразвязе. А там таксама вельмі важныя сустрэчы. Міністр замежных справаў, прэм'ер. Гэта, безумоўна, тое, што дамаўляецца заранёў. Якія пытанні будуць падымацца ў Любляне? Вы правильно отметили, что поскольку Словения с 1 июля председательствует в Европейском Союзе, то практически от нее, от ее активности будет зависеть, как часто и на каком уровне будет подниматься белорусский вопрос. Как правило, страна-председатель имеет серьезное влияние на это, и мы сейчас в Словении получаем очень хорошую такую поддержку на самом высоком уровне. Там высокие политики в курсе того, что происходит. Они очень приветствовали, в частности, голосование белорусов на платформе «Голос», когда порядка 800 тысяч человек поддержали выход из кризиса путем переговоров белорусов. Так вот, они все держат руку на пульсе и очень тепло относятся к Светлане и к белорусскому народу. Поэтому речь идет и о помощи политзаключенным, о помощи медиа, которые сейчас разрушаются в Беларуси, о помощи всем, кто пострадал. Это касается и научных сотрудников, студентов, медиков. И это касается в том числе и стачкомов, и рабочих. То есть речь идет о... Сейчас вот последние наши встречи и, как вам сказать, коммуникации на высшем уровне, они, как правило, включают международные профсоюзы, либо участников международных профсоюзов, которые сейчас активно занимаются белорусским вопросом. Так что наши стачкомы на очень высоком уровне сейчас будут иметь и поддержку, и консультации, и, скажем так, организационные вот эти все моменты мы должны будем с вами, я думаю, довольно быстро решить по поводу национальной забастовки. Вось гэта таксама вельмі важнае пытанне, бо нацыянальны страйк, пра які ідуць гутаркі, тэрмін і пакуль не называецца, але Народнае антыкрызіснае ўпраўленне Павел Латушка называе тэрмін 9 траўня. Далейшы крок гэта чарговая акцыя пратэсту. Што вы ведаеце ў кабінеце Святланы Тихановскай пра гэтую акцыю? Ці вы супольна робіце гэта з Паўлам Латушкам, ці толькі ён гэтым займаецца? Дело в том, что назвать точную дату крайне сложно, особенно если дело касается национальной забастовки. Это должно вызреть, скажем так. Люди должны сами для себя решить, что они готовы взять на себя эту ответственность. Поэтому я бы не говорила о сроках, и мы о сроках не говорим. Мы говорим о цели, которая остается прежней. Мы говорим о том, что Лукашенко должен уйти, и мы должны провести новые честные выборы в этом году. Соответственно,
естественно, достаточно быстро нам нужно с вами двигаться. Что касается еще Европейского Союза, то и 4-й пакет санкций обсуждается и будет действительно скоро принят. Вы знаете, что американские санкции очень серьезно начали влиять. И еще будет обсуждаться всеобъемлющий пакет Европейского Союза, который готовится для Беларуси. Это означает, он будет включать и инвестиционный пакет, и программы поддержки, и программы помощи в проведении реформ, и будет затрагивать и переходный период, и период восстановления. То есть Беларусь и белорусский народ могут быть, ну скажем так, ну не то чтобы спокойны прямо так уж, но по крайней мере понимать, что действительно солидарность мирового уровня для Беларуси, она подготовлена, она существует, нам очень хотят помочь, и я уверена, что мы этот период пройдем достаточно спокойно, поэтому переходим как можно вяртаючыся да майго пытання пра 9 траўня, ці вы таксама пра гэтую акцыю ведаеце, далучаецеся да яе? Если бы я была в Беларуси, я бы однозначно до нее долучалась. Но я не нахожусь в Беларуси, к сожалению. Я очень хочу вернуться как можно скорее. Это же касается и всех членов офиса Светланы Тихановской. Поэтому мы осторожно относимся к назначению дат. Мы хотели, потому что мы не можем, понимаете, мы не можем возглавить, мы не можем быть с людьми в этот момент. Поэтому мы говорим о том, что как только будет, вот, как вам сказать, сложится набор факторов. И в частности, мы ждем, например, что потеплеет. Потому что вот сегодня, например, целый день идет снег в Вильнюсе, а через неделю нам обещают наконец-то долгожданную тепло и весну. То бок акцыі 9 траўня гэта ініцыятыва Паўла Латушкі. І? Ці гэта так, ці не? Гэта маё пытанне. Скажем так, это не инициатива Светланы Тихановской, не отдельная, как бы мы с такой инициативой не выходили. Что касается Павла Латушка, то вполне вероятно, но лучше уточнить у него. І маё апошняе пытанне, калі візіт у Славенію, то якіх важных візітаў можа здрадзіць таямніцу яшчэ нам чакаць? Скоро планируются еще очень серьезные визиты, но до тех пор, пока не объявит принимающая сторона, то по дипломатическим законам я не могу их анонсировать. Но я вам гарантирую, что скоро еще очень интересные визиты нас с вами ждут. И действительно, международная команда работает так, что это прорыв на дипломатическом уровне. Ни один политик никогда за 8 месяцев вот таких успехов на международном уровне, я вам точно говорю, не имел. Так что работает команда очень плотно и с очень хорошими и быстрыми результатами. Будем чакаць гэтых візітаў, безумоўна, будем сачыць за вынікамі. Дзякуй вам за гэтую размову. Ганна Красуліна, прэс-сакратарка Светланы Тихановскай з намі на відэасувязі. А напрыканцы выдання яшчэ раз узгадаем гісторыю. 230 гадоў таму, 3 траўня 1791 года ў Рэчы Паспалітай, куды ўваходзілі каралеўства польскае і Вялікае княства літоўскае, прынялі другую ў свеце і першую ў Еўропе канстытуцыю. Ці важна ўзгадваць гістарычныя падзеі, што аб'ядноўвалі Беларусь з суседзямі і як агульная гісторыя ўплывае на цяперашнія дачыненні з краінамі-суседзямі. Пакідаю гаспадарства з адказамі, а я, Сергей Падсасонны, не развітваюся. Пабачымся праз некалькі хвілінаў у аб'ектыве, дзе падсумую для вас інфармацыйны дзень. Конечно, надо. История это всегда была важной и неотъемлемая часть воспитания всех жителей. Возможно, да. Кто не знает историю, тот не знает будущего. Белорусские земли – это, ну, как бы исконные белорусско-литовские земли. Понимаете? Ну, по истории. Даже меня еще при Союзе учили. В наше время забывают очень сильно свою историю. То есть традиции забывают. То есть очень важно знать, откуда мы пошли. С точки зрения истории, конечно, мы должны все соблюдать и все помнить. Это однозначно. Суверенитет названных вами государств, входящих в ВКЛ,
он сегодня ограничен. Они не могут сами проявить свои, скажем так, даже исторические намерения. Есть зависимость конкретно только от Российской Федерации, я считаю, в принципе, что есть взаимосвязь Беларуси и России. А какая-то взаимосвязь с ближайшими странами Европы, Литва, Латвия, Эстония, Польша. Ну, в принципе, единственное, что происходит эмигрирование в Польшу, насколько я знаю, белорусы ездят. По-моему, зачем возвращаться к старому? Мы идем вперед, и надо только новое приобретать. А старое – это же история у нас, поэтому мы должны ее уважать, помнить и знать. Соседи – это та же самая семья, поэтому надо дружить, общаться, уважать. Белорусы как народ, они исторически больше были в связи, скажем, с литовцами и поляками, да, нежели, скажем, с русскими, как бы кому это не нравилось. Поэтому не стоит про это забывать. Паваленыя дрэвы, знішчаныя білборды, светлафорды, паваленыя матацыклы. Моцны вецер бушуе ў Беларусі, і заўтра не будзе лепей. Чакаецца ўзмацненне ветру. Падрабязней неўзабаве. Добры вечар. Сергей Падсасонны запрашаю на аб'ектыў. Галоўнае за дзень па-беларуску і без цэнзуры. І што сёння ў нас? Рэха гісторыі. 230 гадоў Канстытуцыі Рэчы Паспалітай, 5 прэзідэнтаў у Варшаве, без беларускага. Эта конституция, она совсем не была связана с тем, чтобы там Литва где-то растворилась в Польше. Дзень свабоды прэсы ў дзяржаве не свабоды. Постоянные сустрэчы з міліцыяй, позвы. Некаторыя позвы нам даваліся проста дзеля позваў, каб мы проста прыйшлі ў гэты дзень, сапсавалі цэлы дзень. Увага, запіс на цэнтралізаванае тэставанне распачаўся. Ці будзе больш студэнтаў? За мяжою. А чему вы так думаете? Ну, потому что лепей. Никакой будущей, ни перспективы никакой нету. А пачынаем урачыста і найвышэйшым узроўні. 5 прэзідэнтаў Польшчы, Літвы, Украіны, Латвіі і Эстоніі ў Варшаве адзначаюць 230 гадоў Канстытуцыі, першай у Еўропе і другой у свеце. 3 траўня 1791 года прынялі Канстытуцыю Рэчы Паспалітай абодвух народаў. Кароны польскай і Вялікага княства літоўскага. Дакумент не ўратаваў нашай гістарычнай дзяржавы ад разарвання паміж суседзямі Расеяй, Прусіяй ды Аўстра-Венгрыяй. Але галоўны закон заклаў падмурак для развіцця дэмакратыі ў Еўропе. Бракавала на ўрачыстасцях прадстаўніка Беларусі. Але нашыя суседзі пра нас не забыліся. Яны падкрэслілі важнасць вяртання нашай краіны ў сям'ю еўрапейскіх народаў. Ігор Станкевіч. Святкаванне 230-й гадавіны прыняцця першай у Еўропе Канстытуцыі пачалося з прамоваў польскага і літоўскага прэзідэнтаў у сейме Польшчы. Нацыянальны гімн узняцце бела-чырвонага сцяга. У каралеўскім замку Варшавы, дзе 3 траўня 1791 года польска-літоўскі парламент ухваліў Канстытуцыю, апроч польскага істэблішменту прысутнічаюць прэзідэнты Літвы, Украіны, Латвіі ды Эстоніі. Няма толькі прадстаўнікоў Беларусі. Тэрыторыі ўсіх 6 краінаў некалі ўваходзілі ў адзіную Рэч Паспалітую. Дзяржавы аб'ядноўвае агульная гісторыя, а цяпер памкненне захаваць незалежнасць і свабоду для ўсіх. Мы таксама ведаем, што гэта вялікае жаданне падзяляюць і нашыя сябры з Беларусі. Мы згодныя з тым, што яны маюць права надаць сваёй свабодзе і еўрапейскім памкненням рэальную форму як мага хутчэй.
Наша краіна пакутуе не толькі ад парушэння правоў чалавека беларускімі ўладамі. Пагрозу для незалежнасці як Беларусі, гэтак і Украіны бачыць далей на ўсходзе, у Расіі, якая намагаецца ўсталяваць свой кантроль, адзначыў прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа. Дапамагчы, на ягоную думку, можна ў тым ліку праз развіццё праграмы «Усходняе партнёрства». Наш абавязак зрабіць так, каб гістарычна блізкія народы Украіны і Беларусі змаглі атрымаць асалоду ад пладоў свабоды, незалежнасці і дэмакратыі. У мінулым яны належалі да агульнай сям'і еўрапейскіх краінаў. І я веру, што так будзе і ў будучыні. Прэзідэнты падпісалі дэкларацыю аб супрацы. Мы разумеем і падтрымліваем памкненні ўсіх нацый рэгіёну, з якімі нашы народы маюць агульны гістарычны лёс, і якія сёння, як і мы, імкнуцца карыстацца перавагамі свабоды і дэмакратыі, смела патрабуючы павагі да сваіх правоў. О падтрыманні Беларусі ў барацьбе за дэмакратыю і свабоду заявілі таксама напярэдадні падчас перамоваў у Вільні польскі і літоўскі прэм'еры. Мы связаны исторически с Белоруссией, с Украиной, жили долго в одном государстве, у нас очень сильные культурные связи. Это же тоже наши когда-то были соотечественники, так что, конечно, нашим странам это очень важно. И как раз в 1791 году, когда была принята Конституция 3 мая, это же распространялось и на территорию Белоруссии и Украины. Вельми важно, как там развитие шло у добрый бок, чтобы белорусы лепше жили, как они меньше радикализовались и так далее. И нам важно, как Беларусь была незалежная, прежде всего, от России. И это наша такая уже традыцыйная пазіцыя. Ці важна памятаць гістарычныя падзеі, што яднаюць Беларусь з суседзямі, ды якую ролю яны граюць у сучаснасці? Мы запыталіся у мінакоў. Конечно, надо. История это всегда была важной и неотъемлемая часть воспитания всех жителей. Кто не знает историю, тот не знает будущего. Белорусские земли – это, исконные белорусско-литовские земли. Понимаете? По истории. Даже меня еще при Союзе учили вроде бы. В нынешнее время очень сильно эта тема развита из-за того, что с государством проблемы и все такое. То есть это очень важно. Афіцыйны Менск не ўзгадвае пра Канстытуцыю 3 траўня, якая сталася падмуркам дэмакратыі ў Еўропе. Цяпер улады занятыя рыхтаваннем чарговай рэдакцыі асноўнага закону. Ігор Станкевич, Белсат. Сусветны дзень свабоды прэсы адзначаецца і ў Беларусі. Хаця праца незалежных медыяў і журналістаў – гэта барацьба за свабоду слова. Затрыманні, арышты, турэмныя тэрміны. 11 журналістаў застаюцца за кратамі. 2 журналісткі Белсату. Важна адчуваць, што мы не засталіся самі. Амбасадары Вялікай Брытаніі і Канады выступілі са зваротам у падтрымку незалежных СМІ ў Беларусі. Пакуль рэпрэсіі беларускіх журналістаў працягваюцца, а прафесія нашага журналіста з'яўляецца самай небяспечнай у Еўропе. Пра свабоду слова ў нашай краіне Дзена Радкевіч. Сусветны дзень свабоды друку пачалі адзначаць 28 гадоў таму па ініцыятыве Генеральнай асамблеі ААН. У Беларусі ж падставаў святкаваць бракуе. У рэйтынгу свабоды прэсы і рэпарцёраў без межаў мы амаль пры канцы. На 158-м месцы са 180. Беларусь прызнаная самай небяспечнай для журналістаў краінай у Еўропе. Сітуацыя выглядае лепш нават у суседняй Расіі. Забеспячэнне свабоды слова асабліва пагоршылася пасля масавых пратэстаў супраць фальсіфікацыі выбараў ды катаванняў затрыманых пратэстоўцаў, пра што распавядалі незалежныя медыі. Самае галоўнае – гэта сістэмнасць ціску на незалежныя медыа. Гэта і крымінальныя справы супраць нашых калег, і адміністрацыйны пераслед, затрыманні, арышты, і ціск на інтэрнэт-выданні, абмежаванне доступу да іх, і перашкоды для распаўсюду друкаваных незалежных выданняў. Ціск зазнаюць і карэспандэнты Белсату, якія штодня даносяць інфармацыю, нягледзячы на небяспеку затрымання. Гэтак наша журналістка Аліна Скрабунова вырашыла часова з'ехаць з краіны. Ад пачатку выбарнай кампаніі яна атрымала 400 арышту, 19 штрафаў, спазнала 3 затрыманні. Гэта такая бесконцая карусель. У цябе скончылася адзін, там протакол пачынаецца наступны. Ад цябе чапіўся адзін міліцыянт, напрыклад, Чэрыкаўскага раёну, прыязджае з Чалаўскага.
Цяпер у Беларусі за кратамі знаходзяцца 11 журналістаў. З пачатку выбарчай кампаніі ў дачыненні працаўнікоў медыяў зафіксавана больш за 500 затрыманняў, не менш за 60 выпадкаў гвалту з боку сілавікоў, больш за 100 адміністрацыйных арыштаў, дзясяткі ператрусаў. Ціск аказваюць таксама на блогераў і на папулярныя тэлеграм-каналы. На мінулым тыдні галоўнае ўпраўленне па барацьбе з арганізаванай злачыннасцю апублікавала спіс з 40 тэлеграм-каналаў, прызнаных экстрэміцкімі. Ведомства заявіла, што падпіска на гэтыя каналы і чаты прывядзе да адміністрацыйнай адказнасці. Беларусы подзяліліся сваім меркаваннем аб свабодзе слова ў краіне. Если бы я сказал, что все, что у меня на уме, меня, наверное, посадят за это. Никакой свободы слова здесь нету. Нас сажают в тюрьмы, люди отбывают сроки, людей мучают, над людьми издеваются. Поэтому какая здесь свобода слова может быть? Я думаю, что всем очевидно, что оно нарушается и никак не соблюдается абсолютно. Потому что, нет у нас свободы слова в стране. Если кто-то что-то скажет не то, все, сразу же враг народа. И сами знаете, что дальше. Что, за краты? Ціск зазнаюць і тыя, хто абараняе журналістаў. Адвакат нашай калегі Кацярыны Андрэевай вырашыў выехаць у Літву. У сакавіку яго пазбавілі ліцэнзіі. Калі мы паглядзім на тое, хто быў пазбаўлены ліцэнзіі, то абсалютная большасць з іх актыўна выказвалася па пазіцыях у краіне. І таму я лічу, што вось гэтае пазбаўленне ліцэнзіі, яно наўпрост звязана з выказваннем сваёй думкі. І таму я абсалютна згодны з пазіцыяй, што праз пазбаўленне ліцэнзіі тут таксама ёсць ціск, і мы кажам пра парушэнне права на свабоднае выказванне сваю думку, на свабоду слова. Нашых калегаў Кацярыну Андрэеву і Дар'ю Чульцову асудзілі на 2 гады зняволення. Журналісткі вялі стрым з акцыі памяці Рамана Бандарэнкі ў Менску. Асудзілі ж дзяўчын за нібыта арганізацыю пратэсту. Кацярына і Дар'я выйдуць на волю 20 лістапада 2022 года. Діяна Радкевіч, Белсат. Дзяржава малюе краіну ў чырвона-зялёныя барвы. І нават салют 9 траўня мае быць чырвона-зялёны. Такое патрабаванне ўпершыню выставілі ў тэндары. Запусціць феерверкі плануюць адразу з 5 месцаў. Кошт 230 000 рублёў. А ў мастах у чырвона-зялёныя колеры пафарбавалі стэлу у гонар загінулых у Другой сусветнай вайне. Мясцовая ідэолаг назвала гэта паляпшэннем. Пафарбавалі яе з мэтай эстэтычнага ўспрымання і пафарбавалі ў традыцыйныя для беларусаў колеры – зялёны і чырвоны. Канешне, лепш стала. Абнавілі стэлу, яна прыгожая, сакавітая, яркая на ўездзе. Прыцягвае ўвагу. Раней стэла ў гонар загінулых падчас вайны была шэрага колеру. Такое перафарбоўванне стала ў чыноўнікаў тэндэнцыяй. Нядаўна ў Беларусі цэлы тыдзень наносілі чырвона-зялёны сцяг на трубу мясцовай ТЭЦ. Улады сцвердзілі, што афарбоўка адпавядае усім нормам. І змяняем тэму. Уначы ўламаліся ў кватэру, зладзілі ператрус, а гаспадыню абвінавацілі у збіцці. Маці беларускай актывісткі пагражае да 6 гадоў зняволення. Нібыта ад яе пацярпелі 3 гэтак званых сілавікоў. Такіх гісторыяў мноства. За краты трапляюць і тыя, хто бароніць правы іншых праваабаронцы. Каардынацыйная рада намінавала зняволеных праваабаронцаў на міжнародную прэмію Frontline Defenders. Пра беларускае правасуддзе ў двухкоссі Надзея Бельская. Да 6 гадоў зняволення гэткі тэрмін пагражае жыхарцы Віцебску Тацяне Туравец. У лютым у горадзе адбыўся шэраг ператрусаў. Прыйшлі сілавікі да Тацяны. Цяпер жа сцвярджаюць у судзе, што ў тую ноч ва ўласнай кватэры жанчына іх абражала і нанесла пашкоджанні. Аднаго нібыта ўкусіла, другому пракусіла пальчатку, трэцяга ўдарыла нагой у галаву. Усё, калі Тацяну клалі на падлогу, каб надзець кайданкі. Прыходзілі яны нібыта шукаць наркотыкі у дачкі Ангеліны, але нейкім чынам трапілі да маці. І што вось здзіўляе, гэты обшук быў пасярод ночы. Пасля ператрусу жанчыну затрымалі на 72 гадзіны, аштрафавалі на 870 рублёў паводле адміністратыўных артыкулаў, а потым завялі крымінальную справу. Пацярпелыя 4 працаўнікоў Віцебскага РАУС – Сяргенка, Саўчанка, Шутаў і Філіпенка.
Мінчука, палітвязня Александра Раентава, прокурор Таратынка ў судзе Фрунзенскага району абвінавачвае ў парушэнні працы грамадскага транспарту. Вядзе працэс суддзя Млечка. Да таго ж абвінавачванне сцвярджае, што Александр быццам бы праз тэлеграм-канал «Палігон» вучыў іншых, як парушаць грамадскі парадак і сыходзіць ад адказнасці. Таксама мужчыну вінавацяць у непадпарадкаванні сілавікам 29 жніўня. Хомічу, Агіевічу і Свядушу. У той дзень Александра жорстка затрымалі разам з сястрой. Жанчыне далі 8 месяцаў калоніі. 18-гадовага Мацвея Будніцкага пакаралі 2 гадамі хіміі адкрытага тыпу. Віну маладзён прызнаў і раскаяўся. Справу разглядала суддзя Першамайскага району Менску Настасья Кулік. На пачатку кастрычніка хлопец са сцягам і рупарам у калоні пратэстоўцаў рухаўся ад стэлы на Нямізе да жыллёвага комплексу «Каскад». Выхад на праезную частку палічылі перашкодай для працы грамадскага транспарту. Пазоў на карысць Менск-трансу каля 18 000 рублёў. Адвокат данного молодого парня пытался что-то сделать, уменьшить сумму. Не раз поднималась тема, что сумма просто взялась ниоткуда, никто не видел никаких расчетов. Хімію адкрытага тыпу атрымала і жыхарка Воршы Лідія Папова на тэрмін год і 6 месяцаў. Суддзя Юлія Вяршыніна палічыла яе вінаватай у паклёпе на старшыню выбарчай камісіі Тацьяну Аланцьеву. Год і 9 месяцаў калоніі агульнага рэжыму суддзя суда Маладзешанскага району Дубовік даў Сергею Шабуню і Паўлу Федункевічу. Нібыта ў лістападзе яны хацелі паспрабаваць схему замыкання рэк на чыгунцы праз тросік. Гэткі спосаб пабачылі ў тэлеграм-канале. Следчыя разгледзелі ў гэтым палітычны матыў. Віну абодва прызналі. Надзея Бельская, Белсат. Тое, што ў прыроды не бывае дрэннага надвор'я, дакладна не пра сённяшнюю Беларусь. Вырваныя дрэвы, разбурэнні і папсаваныя канструкцыі, бушуе моцны вецер да 20 метраў на секунду. Трэба быць асцярожнымі, бо небяспека можа прыляцець у кожную хвіліну. У сталічнай Новай Баравой вецер паламаў флагшток з вялікім чырвона-зялёным сцягам, які быў размешчаны там у прымусовым парадку. У выніку палотнішча забралі міліцыянты з людзьмі ў цывільным, а на берасцейшчыне паваліла дрэвы і білборды. Ратавальнікі нагадваюць, што калі вы бачыце небяспеку, варта патэлефанаваць 101 або 112. Таксама у МНС просяць трымацца наводдаль ад дрэваў, лініяў электраперадачаў ды іншых хісткіх канструкцыяў. На заўтра у Беларусі таксама прагназуюць такі самы моцны вецер і мокры снег, абвешчаны аранжавы ўзровень небяспекі. І спадарства застацца ў Беларусі ці выехаць вучыцца за мяжу. Пытанне для беларускіх абітурыентаў. Ужо распачалася рэгістрацыя на цэнтралізаванае тэставанне і доўжыцца яна будзе да 1 чэрвеня. Сёлета падаць заяву можна асабіста ці онлайн на сайце Рэспубліканскага інстытуту кантролю ведаў. Колькасць беларусаў у замежных навучальных установаў гвалтоўна ўзрасла і мяжы не бачна. Тысячы беларусаў абмінаюць айчынныя ВНУ. Пра якасць беларускай адукацыі і прычыны адтоку айчынных студэнтаў у Еўропу Каця Малей. Апошні званок у школах празвініць 29 траўня. Потым 11-класнікаў чакаюць экзамены, выпускны і цэнтралізаванае тэсціраванне. Сёлета ЦТ стартуе 16 чэрвеня, традыцыйна з беларускай мовы. Парогавыя балы, з якімі у абітурыентаў прымуць дакументы ў ВНУ і каледжы, сёлета знізілі. Напрыклад, 25 балаў па беларускай ці расійскай мове хопіць, каб падацца на філолага. Планка балаў па ЦТ ўжо даўно не адлюстроўвае ўзроўню ведаў, адзначае аналітык Беларускага інстытуту стратэгічных даследаванняў Вадзім Мажэйка. Сістэма будуецца не на тое, каб адлюстраваць сапраўдны ўзровень ведаў, а сістэма стане кіраваная на тое, каб яе неяк так падкруціць, каб кожны год она выдавала больш-менш прыстойныя рэзультаты. Пры гэтым фактычна ўзровень можа альбо зніжацца, альбо наадварот дзесь рабіцца больш складаным і адпаведна, як мы разумеем з чыстого наукового пункту гледжання,
калі методыка даследавання падганяецца пад нейкі рэзультат, гэта адразу фактычна нівелюе любыя вынікі. Беларусь прынялі ў балонскі працэс у 2015 годзе, аднак рэспубліканская сістэма вышэйшай адукацыі не адпавядала еўрапейскім патрабаванням, у тым ліку не забяспечыла гарантыі акадэмічных правоў і свабодаў. Паводле Вадзіма Мажэйкі, крымінальныя справы супраць студэнтаў да ўтрымання ў СІЗА КДБ куды больш адлюстроўваюць падыходы беларускай адукацыі да студэнцкага самакіравання, чым фармальнае сяброўства ў балонскім працэсе. Да прыкладу, былы студэнт медычнага універсітэту Міхась Хасіневіч, баючыся пераследу, выехаў за мяжу. Маладзёна адлічылі не праз акадэмічную запазычанасць, а праз ягоную грамадзянскую пазіцыю. Не дазваляюць выказваць сваё меркаванне, таму што дзяржава проста не хоча ніякай актыўнасці грамадзян, не хоча ніякіх арганізацый грамадзян пішсобку. Яны гэтага, вядома, баяцца, таму што любая арганізацыя гарызантальная паміж грамадзянамі, калі не ім кажуць, што рабіць зверху, а калі яны самі вырашаюць, якім жыць, гэта небяспечна да існай сістэмы. Вучобу Міхася збіраецца працягнуць, але не ў Беларусі, а ў Літве ці Польшчы. Пачатку рэпрэсіяў пасля прэзідэнцкіх выбараў у нашай краіне са жніўня летась у Польшчу з'ехалі вучыцца яшчэ 1300 студэнтаў. Агулам вышэйшую адукацыю ў заходняй суседцы атрымліваюць амаль 10 000 беларусаў, у тым ліку Мянчук Мікіта Семяненка. Да студэнта ставяцца так, як да нейкага такога калектыўнага, якое трэба выхаваць згодна з патрэбамі дзяржавы. Зрабіць з яго сумленнага грамадзяніна, зрабіць з яго добрага патрыёта, зрабіць з яго супрацоўніка якога-небудзь дзяржаўнага прадпрыемства, а не як індывіда, як чалавека, які павінен дыскутаваць, спрачацца, адкрываць для сябе новае. Меркаванне ж берасцейцаў у пытанні пра тое, лепш вучыцца за мяжой ці ў Беларусі, раздзяліліся. В Беларуси хочу. А чему? Образование лучше здесь, к тому же ближе. В Беларуси тоже хорошо учиться. Но так бы хотелось, конечно же, где-нибудь за границей. Никакой будущей, ни перспективы никакой нету. И не хочу, чтобы мои дети работали за 300, за 400 рублей. Учиться я бы хотел в Беларуси, а жить за мяжой. Я жила в Китае, и мне там очень понравилось. В Беларуси не так чувствуется вкус жизни. Адток айчынных студэнтаў за мяжу Вадзім Мажэйка звязвае не столькі з палітычнымі матывамі, колькі з прагматычнымі. Паводле адмыслоўца, калі з узроўнем адукацыі агулам ёсць праблема, гэта не заўсёды сведчыць пра нізкую якасць кар'еры будучага спецыяліста. Нават з рэгіянальных ВНУ можа выйсці прэзідэнтка. Катя Малей, Белсад. А напрыканцы пытання, як забяспечыць добрую ураджайнасць, здароўе і абарону ад маланак. Адказ добра ведаюць у вёсках Маркавічы і Гадзічава, што на Гомельшчыне. Там правялі традыцыйны ўжо абрад ваджэння сулы. Сула, у разуменні вяскоўцаў, гэта сам абрад, а таксама сукупнасць яго ўдзельнікаў. Ужо цяпер традыцыя, захаваная ў сучаснасць. Девки да жанчыны, бабы да маладзіцы, а давайте заведем танкай, чтобы у нас все родило и маланка нас не била. И заводим танкай. А потом завели танка, потом чернобрывый королек, кружок делаем и танцуем. Мои продки так ходили, круги водили, стралу пускали, и мне вельми цікава прымаць таксама ў гэтым удзел. Я ганаруся вельмі гэтым. Давайте воскрес. Мы плануем зрабіць прафесійныя запісы песень, так, гэтых аўтэнтычных, якія, ну, конечно, будем записывать с прафесійнымі выканаўцамі, так, каб гэта гучала.
Стагнацыя не суцяшальны прагноз для беларускай эканомікі, лічаць адмыслоўцы. Ці варта чакаць новай дэвальвацыі, хто дагэтуль спрабуе ратаваць фінансавае жыццё краіны? Гутараць эканаміст Зміцер Крук і вядоўца размовы Віталь Цыганкоў. Глядзіце ў размове ўжо праз момант. А для вас працаваў Сергей Пацасонны. Спакойнага вечара і таксама застаньцеся з намі. Зважайце на моцны вецер заўтра. Бывайце.